Чым Лукашенко нарабіў праблем сам сабе і што будзе далей? Якую бяду выпадкова прызнаў высокі чыноўнік, а таксама якую небяспечную тэндэнцыю падтрымліваюць беларускія сілавікі? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Падобна, што чыноўнікі прызналі сур'ёзную праблему. Апошнімі днямі ў сацсетках пачалі з'яўляцца допісы пра вялікую колькасць пнеўманіі ў беларускіх дзяцей. Жыхары Мазыра скардзіліся, што бальніца перапоўненая, і калі сітуацыя не крытычная, то малых адпраўляюць лячыцца дадому. Прыкладна пра тое ж самае казалі і жыхары Калінкавіч, і нават Гомеля. Афіцыйна не было ані пацверджанняў, ані абвяржэнняў да сённяшняга дня. Цяпер жа з расказам, што ўсё нармальна, але ўсё на кантролі, выступіў Максім Рыжанкоў, які выконвае абавязкі кіраўніка адміністрацыі Лукашэнкі і фактычна з'яўляецца адным з найважнейшых чыноўнікаў у Беларусі. Рыжанкоў наведаў Чачэрск. Гэта якраз на Гомельшчыне, адкуль і прыходзілі трывожныя навіны пра хваробу. Там чыноўнік завітаў у мясцовую бальніцу і пасля адзначыў: хвалявацца няма пра што, месцаў у шпіталі хапае і гэтак далей. Але увага на дзве яго цытаты. Вось першая. Сітуацыя пад кантролем. Прэзідэнтам пастаўлены канкрэтныя задачы, дадзена даручэнне міністру аховы здароўя. Канец цытаты. І вось другая. Месцаў для шпіталізацыі хапае. Пнеўманіі праходзяць не ў цяжкай форме. Нашы лекары ведаюць, што рабіць. Ніякіх экстранных рэчаў не назіраецца. У цэлым пытанні стаіць на кантролі. Некаторыя спецыялісты звязваюць сітуацыю з лепшай дыягностыкай, якая дазваляе выяўляць некаторыя рэчы, якія раней разглядаліся пад іншым спектрам ці не выяўляліся. Канец цытаты. На дарожку Рыжанкоў таксама дадаў, што на асобым кантролі і забяспечанасць медыкаментамі. То бок давайце яшчэ раз удумаемся ў словы чыноўніка, і вось што атрымліваецца. Сітуацыя настолькі нармальная, што знаходзіцца на кантролі аж адміністрацыі Лукашэнкі, а сам Лукашенко па ёй дае канкрэтныя даручэнні і задачы ажно міністру аховы здароўя. Ну і таксама на асобы кантроль паставілі забяспечанасць лекамі. Але ж усё окей. Тут больш нічога дадаваць не будзем. Можа быць, усё і праўда не вельмі кепска, але ж да чаго тады той пільны кантроль? Карацей, такая нармальнасць, шчыра кажучы, трошкі трывожыць, асабліва памятаючы пра звычку ўладаў да апошняга не выносіць на публіку любыя праблемы. Падобна, што Лукашэнку загналі ў тупік. Працягваем сачыць за пагрозай палякаў закрыць мяжу з Беларусю. Сам Лукашенко пакуль маўчыць, але ж загаварылі яго чыноўнікі. Міністр замежных спраў Алейнік ужо заявіў, што паміж краінамі патрэбны дыялог, і Беларусь, маўляў, да абмеркаванняў гатовая. Ды і ўвогуле, сваёй пагрозай закрыць межы палякі ставяць Лукашэнку ў вельмі складаную сітуацыю. Мы ўжо гаварылі, што гэта моцна нашкодзіць Кітаю, які праз Беларусь дастаўляе ў Еўропу свае тавары. Але ж гэта нашкодзіць таксама і Беларусі, бо менавіта пункт пропуску Казловічы паміж Беларусю і Польшчай з'яўляецца асноўнымі варотамі для дастаўкі грузаў у абодва бакі. Іншыя тры пункты, 2 літоўскія і 1 латвійскі, разам узятыя прапускаюць праз сябе нашмат менш грузавікоў, чым 1 польскі. Розніца амаль у 4 разы. Таму калі Польшча вырашыць закрыць мяжу, то і без таго складаная сітуацыя з дастаўкай грузаў можа займець катастрафічныя маштабы, бо ў такім выпадку грузавікам давядзецца праводзіць у чэргах ужо не тыдні, а цэлыя месяцы. Гэта ў сваю чаргу моцна адаб'ецца на кошце дастаўкі і аб'ёмах гандлю, а таксама могуць пацярпець беларускія прадпрыемствы, якім неабходныя розныя кампаненты, сыравіна і абсталяванне, якія пастаўляюцца з Еўропы. Акрамя таго, гэтая сітуацыя можа прывесці не толькі да падаражэння канчатковага прадукту, але і да зніжэння яго якасці, а недзе, магчыма, і да скарачэння вытворчасці. А вось многім прадпрыемствам, якія яшчэ працуюць з Еўропай, давядзецца экстрана пераарыентавацца на Расію і краіны Азіі. Ну і плюс праблемы ўзнікнуць у звычайных людзей, бо каб выехаць у Еўропу на працу ці на адпачынак простым беларусам, таксама прыйдзецца праводзіць дні і ночы ў чэргах. Але ці можна гэтага неяк усяго пазбегнуць? Так, пазіцыя палякаў тут простая, як мінімум спыніць атакі мігрантаў з беларускай тэрыторыі, а лепш за ўсё і вызваліць палітвязняў, прынамсі хаця б журналіста і актывіста польскай меншасці ў Беларусі Анджэя Пачобута. Ці пойдзе Лукашенко хаця б на нешта з гэтага, пакуль сказаць цяжка. На ўнутраныя праблемы праз закрыццё межаў ён можа быць і заплюшчыў бы вочы, абы толькі не прагібацца. Але ж тут ужо задзейнічаныя не толькі беларускія інтарэсы, таму не выключана, што калі Кітай націсне, то Лукашэнку прыйдзецца хуценька шукаць кампраміс у гэтым ім самім жа і створаным крызісе.
Страшная тэндэнцыя. Мы высветлілі асобу жанчыны, якая дэманстратыўна ходзіць па Брэсту з расійскім сцягам і з сімволікай. Праз заўвагу ёй сілавікі ўжо затрымалі як мінімум аднаго чалавека. Гэтую жанчыну завуць Наталля Коробка, ёй 51 год. Зарэгістраваная яна ў Пружанах, але жыве падобна ў прыватным доме недзе пад Брэстам. Дарэчы, на дом Наталля павесіла сцягі Беларусі і СССР, а ўнутры хаты у яе амаль што музей дыктатуры і рускага свету. Фотаздымкі Лукашэнкі і Пуціна, сцягі розных памераў, майкі з цытатамі Лукашэнкі і лагатыпы вагнераўцаў. Актыўнай у сацыяльных сетках Коробка стала недзе ў 20-м годзе, але асабліва пачала старацца пасля пачатку вайны. Наталля вельмі любіць рознага роду праўладныя акцыі. У падтрымку Лукашэнкі выходзіць з чырвона-зялёным сцягам, а на акцыю памяць аб другой сусветнай вайне з расійскім. Год таму, калі стала вядома, што вагнераўцы створаць лагер у Магілёўскай вобласці, Наталля запісала відэа з іх сцягам і подпісам «Сардэчна запрашаем у Беларусь». У іншай сітуацыі гэта магло быць, можа, і смешна. Нейкая чарговая фанатка Лукашэнкі і Пуціна. Не яна першая і не яна апошняя, але ж вынік тут максімальна сумны, калі не сказаць страшны. Бо гэтая фрыкаватая любоў да рускага света ў выніку пераўтвараецца ў правакацыі, якія маюць сур'ёзныя наступствы. Так, хлопца, які абураўся з сімволікай, ужо схапілі і прымусілі выбачацца на відэа. І відавочна, што убачыўшы гэта і адчуўшы сваю беспакарнасць і падтрымку з боку сілавікоў, Коробка працягне гэтыя правакацыі. Згадаем тую ж гродзенскую даносчыцу Вольгу Бондарову. Убачыўшы, што яе даносы даюць плён, Бондарова толькі павялічыла іх колькасць. Таму так будзе і тут. І праблема не толькі і не столькі ў прапуцінскіх ці пралукашэнкаўскіх фрыках, бо ў першую чаргу самі беларускія сілавікі нібыта заклікаюць такіх персанажаў. Давайте, працягвайце, вы ўсё правільна робіце. І людзі тыпу Наталлі Коробкі працягнуць. Тут, на жаль, сумневаў няма. Дарэчы, пра Вольгу Бондарову. Яна зноў пайшла супраць сям'і Лукашэнкі. Нядаўна даносчыца назвала змагаркай нявестку Лукашэнкі Ганну Сялук, пасля чаго выбачалася. Цяпер падобна, што Бондарова зноў пераблытала берагі і накінулася на арганізацыю, якой кіруе Віктор Лукашенка. Гаворка пра Нацыянальны алімпійскі камітэт. Даносчыцу абурыла, што гэты камітэт не выступіў супраць беларускіх спартсменаў, якія будуць выступаць на алімпіядзе пад нейтральным сцягам. Беларуская дзяржаўная сімволіка, нагадаем, забаронена праз саўдзел нашай краіны ў вайне. Ну і вось цяпер Бондарова называе такіх спартсменаў манкуртамі, дазваляе сабе здзекавацца з паходжання беларускага спартсмена Абубакара Хаслаханова і скончвае так, цытата: «Мы бачым разлажэнне ідэй патрыятызму ў нацыянальным спорце і вельмі з гэтай нагоды смуткуем». Канец цытаты. Хто такія гэтыя мы, тут незразумела, але напэўна такія ж радыкальныя ультраябацькі, як і яна сама. Але выглядае, што Бондарова ў чарговы раз можа стаць ахвярай свайго невуцтва, бо ў мінулы раз яна шчыра прызнавалася, маўляў, проста не ведала, што Ганна Сялук нявестка Лукашэнкі і жонка яго сярэдняга сына. Так што і цяпер чакаем, калі гэты пост знікне і з'явяцца выбачэнні. Пакуль даносчыца абураецца працай яго ведамства, Віктор Лукашенка запальвае сяброўкай свайго бацькі у самым літаральным сэнсе. Старэйшы сын Лукашэнкі апошнім часам пастаянна бывае ў Расіі, бо ён узначальвае беларускі нацыянальны алімпійскі камітэт, але ж на міжнародныя спаборніцтвы беларускіх атлетаў амаль не пускаюць. Вось ім і даводзіцца ездзіць на рознага роду гульні, у асноўным у Расію. Туды ж лятае і Віктор Лукашенка. Цяпер яго занесла ажно ў Якутск на гульні пад назвай «Дзеці Азіі». Там Лукашенка-малодшы прыняў удзел у цырымоніі адкрыцця і пабегу з факелам. Прычым не адзін, а ў кампаніі Ксеніі Санковіч, былой фаварыткі Лукашэнкі-старэйшага. Калісьці Ксенія была сяброўкай блізкага да Лукашэнкі-мільянера Чыжа, але пасля апалы і арышта алігарха яна засталася ў кавуновым батальёне Лукашэнкі і нават была заўважная з ім на розных мерапрыемствах. Але ж гэта ўсё ў мінулым. Цяпер Санковіч робіць кар'еру спартыўнага функцыянера пад крылом Віктара Лукашэнкі. Ён узяў Ксенію на пасаду генеральнага сакратара Нацыянальнага алімпійскага камітэта. Улады працягваюць распрадаваць маёмасць Віктара Бабарыкі. Цяпер на аўкцыён выставілі зямельны ўчастак палітыка. Гэтая зямля знаходзіцца ў 20 кіламетрах ад Мінска ў водаахоўнай зоне вадасховішча Вяча. На ўчастку пабудаваная толькі лазня. Пачатковая цана 152 рублі 695 копеек. Калі знойдуцца ўдзельнікі таргоў, то аўкцыён адбудзецца 31 ліпеня. Нагадаем, што раней улады ўжо прадалі калекцыю дарагіх гадзіннікаў Бабарыкі і яго машыну сціплы Форд Фіеста.
свята. Сам Віктор Бабарыка асуджаны на 14 гадоў па-ранейшаму знаходзіцца ў наваполацкай калоніі. Сувязі з ім няма. Вядома толькі, што цягам году палітык аж двойчы трапляў у бальніцу. Яго сына Эдуарда, ужо асуджанага на 8 гадоў, праз 2 тыдні зноў будуць судзіць. Яму ставяць у віну непадпарадкаванне адміністрацыі калоніі, а гэта стандартны прыём уладаў, каб лішні раз папсаваць жыццё палітычным вязням. Па гэтым артыкуле Бабарыку малодшаму могуць дадаць яшчэ 2 гады калоніі. Сілавікі прыйшлі ў банк. Праверка камітэта дзяржкантролю і дэпартамента фінансавых расследаванняў пачалася ў парытэт банку. Ці гэта запланаванае мерапрыемства, ці здарылася нешта надзвычайнае, пакуль сказаць цяжка, але збіраюцца правяраць, як банк выкарыстоўвае прыбытак, яго аперацыі з нерэзідэнтамі Беларусі, а таксама арганізацыю сістэмы карпаратыўнага кіравання і працу са зваротамі грамадзян. Ну і таксама цытата ад сілавікоў. Падчас праверкі разгледзець выкананне заканадаўства пры ажыццяўленні банкаўскіх аперацый кліентаў банка. Канец цытаты. Трагедыя адбылася пад Кобрынам. Там 9гадовы хлопчык паклікаў сяброў купацца, а калі яны адмовіліся, то паехаў на сажалку сам, і ў выніку праз пару гадзін яго пачалі шукаць. Хлопчыка знайшлі ў той сажалцы ўжо нежывым. Абставіны дакладна невядомыя, але як стала вядома пазней, хлопец увогуле не ўмеў плаваць. Працяг справы архітэктараў. Зімой сілавікі зладзілі маштабны хапун і затрымалі мноства беларускіх архітэктараў і работнікаў праектных арганізацый. Агулам тады ўзялі каля 70 чалавек. Некаторых у выніку адпусцілі, іншых пакаралі суткамі, а на 4 завялі крыміналку. Цяпер стала вядома, што 27 чэрвеня пачнецца суд, і 4 архітэктараў Рамана Забелу, Ілью Палонскага, Тацяну Палонскую і Дар'ю Мандзік вінавацяць ва ўдзеле ў пратэстах, і ўсім пагражае да 3 гадоў калоніі. Незвычайныя калгаснікі з-пад Смаргоні. Аж 4 індусаў уладкаваліся на працу ў мясцовае прадпрыемства. Як піша мясцовая раёнка, там яны праглядаюць за каровамі. Цікава, што індусы не хаваюць. Прыехалі ў Беларусь, каб падзарабіць. Пакуль што плануюць адпрацаваць тут год, а далей будзе бачна. Як піша тая ж раёнка, у Індыі гэтыя жывёлаводы зараблялі каля $180 на месяц. У Беларусі ж ім будуць плаціць амаль у 3 разы больш. Арыгінальная забаўка. У інтэрнэце прадаюць вось такі начнік у выглядзе разбуранай чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Прычым, калі націснуць кнопку, то ў зоне рэактара ўключаецца падсвятленне і распыляецца вільгаць. Гэта стварае эфект гарэння і дыму падчас катастрофы. Каштуе такое 113 еўра і падобна карыстаецца поспехам. Вырабляюць гэтыя незвычайныя начнікі ва ўкраіне. А ў Століне заўважылі бусла экстрэмала. Ён звіў гняздо проста на страле будаўнічага крана, які стаіць на пастаменце падобна ў якасці своеасаблівага гарадскога помніка. Вось такія навіны серады. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.